Ціск на Варшаву з беларускага боку мігрантаў, а з польскага бізнеса, калі разблакуюць мяжу з Польшчай. Падзенне інвестыцый на 10%. Як беларуская эканоміка будзе выжываць без ваенных заказаў Расіі. Рэбрэндынг новай Беларусі, чым будуць карысныя свае, абноўленая аплікацыя для беларусаў за мяжой. Гэтыя тэмы мы абмяркуем бліжэйшыя паўгадзіны, а вас заклікаю паставіць лайк нашай трансляцыі, каб больш людзей да нас далучылася. У студыі Зума вас вітае Алесь Залеўскі. Паехалі. Рост болей чым у 4 разы ў параўнанні са студзенем і першай дэкадай лютага летась. Выданне «Позірк» са спасылкаю на памежныя службы суседніх краінаў Еўразвязу паведамляе пра актыўнасць нерэгулярных мігрантаў на мяжы Беларусі з ЕС. Пры гэтым аб'яднанне польскіх бізнесоўцаў «Прадпрымальніцкі ўсход» рыхтуе калектыўны пазоў да Польшчы ў справе закрыцця памежных пераходаў з Беларусю. Што можа разблакаваць гэты вузел? Паводле звестак прадпрымальнікаў, у сярэднім турысты з Беларусі пакідаў Польшчы $167. Яны лічаць, што пасля закрыцця пераходаў на мяжы з гарадзенскай вобласцю ад няздзейсненых беларусамі пакупак Падляшша згубіла 800 мільёнаў злотых або каля $200 мільёнаў. Бізнесоўцы хочуць дамагчыся кампенсацыі ад уладаў. Цяпер паміж Польшчай і Беларусі працуюць адзін пасажырскі і адзін грузавы памежныя пераходы ў ваколіцах Берасця. У 2021 годзе пасля маштабнай атакі нерэгулярных мігрантаў Варшава закрыла пункт пропуску Кузніца-Брузгі, а ў 2023 пасля вынясення прысуду журналісту Анджею Пачобуту Польшча прыпыніла працу памежнага пераходу Баброўнікі-Бераставіца. Нагодаю для аднаўлення працы гэтых пераходаў Варшава называла вызваленне менскам журналіста, спыненне міграцыйнага крызісу ды выдачу забойцы польскага жаўнера Матэуша Сітэка. Якія перспектывы адкрыцця межу з краінамі Еўразвязу ў кантэксце рыхтавання да мірных перамоваў? Гэтае пытанне мы абмяркуем з кіраўніком народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўлам Латушкам. Прывітанне, спадар Павел. Вітаю вас. Адразу першае пытанне, магчыма, не да вас яго трэба кіраваць, так? Можа, вы разумееце лепш. Што адбываецца на межах з Беларусі? Мы памятаем, у мінулым годзе стала менш мігранцкіх атакаў пасля таго, як Сі Цзіньпін, кіраўнік Кітая, папрасіў пра гэта Александр Лукашенко па выніках сустрэчы з прэзідэнтам Польшчы. Мы ведаем, што ў студзені перад выбарамі трошкі менш гэтага было ціску. Чаму цяпер Александр Лукашенко не можа навесці парадак з мігрантамі? Ці гэта спецыяльна нейкія правакацыйныя рэчы, ці гэта адказ на тую узмацненне санкцый з боку Польшчы, якія днямі былі абвешчаны? Як вы думаеце? Тут, мне здаецца, неправільна ставіць пытанне «не можа». Ён не хоча гэта зрабіць. Бо давайте паглядзім на сітуацыю ўнутры краіны. Ён мае сілы і сродкі, каб ажыццяўляць тэрор у адносінах да беларускага народа. У яго ёсць КДБ, у яго ёсць МУС, пагранічны камітэт, у яго ёсць армія, у яго ёсць усе неабходныя сродкі дзеля таго, каб ажыццяўляць тэрор супраць беларусаў. Але ў яго няма магчымасцяў, каб навесці парадак на мяжы. Мы же памятаем з вами, як ён любіць хваліцца. Я пагранічнік, да? Гэта фраза, якая ўжо, праўда, вядомая ўсім, я думаю, беларусам. Так вось пытанне да пагранічніка. Так а чаму же вы, пагранічнік, не можете навесці парадак на мяжы Беларусі? Таму што ён не хоча гэта рабіць. І гэта адказ. Што тычыцца таго, чаму было іх менш. Калі мы паглядзім на статыстыку ў параўнанні 2023-2024 год, то ў 2024 годзе павялічылася колькасць нелегальных мігрантаў і атакаў. Так, яна зменшылася напрыканцы года, і гэта, безумоўна, быў уплыў уздзеянняў Польшчы у кантэксце адносінаў і з Кітаем. Польшча звярталася да Кітая. Кітай, у сваю чаргу, зацікаўлены ў бяспечным транзіце сваіх тавараў праз чыгунку беларускую. І таму пад гэтым уплывам Лукашенко павінен быў пайсці на нейкія саступкі. Але ў гэтым кантэксце ён знаходзіцца адначасова і закладнікам сітуацыі. Бо гэтыя нелегальныя мігранты прыходзіць на тэрыторыю Беларусі з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Калі мы паглядзім на 2021 год, тады яны приляталі ў Беларусь, у аэрапорт Мінск, там ім рабілі гэты так званыя турыстычныя візы, турпаездкі, і далей іх давозілі да мяжы. Зараз жа іх сустракаюць на мяжы з Расійскай Федэрацыяй, бо яны ідуць з Расійскай Федэрацыі. І што ён робіць яшчэ? Давайте не забывацца, што менавіта некалькі тыдняў таму назад уступіла ў дзеянне пагаднення паміж урадам Расіі і урадам Беларусі аб прызнанні візаў, калі Лукашенко зноў здраджваючы нацыянальныя інтарэсы Беларусі,
перадаў паўнамоцтвы па выдачы візаў Расійскай Федэрацыі. Бо мы же разумеем, што сетка консульстваў і пасольстваў Расіі значна ў некалькі разоў буйнейшая, чым беларуская. І зараз з расійскай візай кожны грамадзянін можа прыехаць на тэрыторыю Беларусі, быць там легальным. Так што гэтыя так званыя нелегальныя мігранты на тэрыторыі Беларусі ўжо становяцца легальнымі. Для Лукашэнкі гэта добра, але гэта ён не будзе перашкаджаць ім атакаваць мяжу. Перапынак быў таксама звязаны з зімовым перыядам, калі там зімой заўсёды памяншалася. Хаця зараз таксама маразы, але колькасць нелегальных мігрантаў у параўнанні нават са студзем 2024 года ўзрасла. Ён будзе гэты інструмент выкарыстоўваць у якасці свайго адказу на палітыку Еўрапейскага Саюза. Ён будзе выкарыстоўваць у інтарэсах Крымля, каб ствараць напружанне на мяжы з Еўрапейскім Саюзам. Ён гэта будзе выкарыстоўваць, каб ствараць абурэнне ўнутры еўрапейскага грамадства у суседніх краінах, каб яны крытычна ставіліся таксама да палітыкі сваіх урадаў. Спадар Павлаў, цяпер вось гэтае вядомае рыхтаванне да мірных перамоваў ці перамоваў па перамір'ю, па спыненню агню. І разблокоўваюцца рознага кшталту кантакты, камунікацыі паміж Масквой і Вашынгтонам, паміж Кіевам і Масквой праз Вашынгтон, імаверна, так? У беларускім пытанні няўжо той жа Менск і Варшава пакуль не могуць намацаць хаця бы першыя крокі нейкай супрацы, каб неяк разблокоўваць гэтую сітуацыю, бо нават з тым жа Вашынгтонам Менск пакуль што в аднабаковым парадку, так? Але пасылае нейкія там сігналы, вызваляе аднаго грамадзяніна, другого грамадзяніна Амерыкі, так? У чым асноўная праблема вось паміж Варшавай і Менскам на дадзены момант? Таму што мы ведаем пра гэтыя фармальныя прычыны, Анджэй Пачобут у турме, так, там забойца жаўнера, каб выдалі звесткі, так, пра гэта. Але вось гэтыя першыя крокі, з чаго б яны маглі пачацца, ці вы нагу бачыце, што это можа здзейсніцца? Ці ўсё-такі Польшча і ў развязку спрымае беларускую мяжу як мяжу з Расіяй? Калі вы ставіце мне пытанне аб намацаванні адносінаў паміж Менскам і Варшавам, то я дазволю сабе, можа, не тактычна, але я вам, журналісту, паставіць пытанне. А што вы маеце, калі кажаце пра Менск? Для мяне Менск гэта ў дыпламатычным кантэксце, гэта ўсё ж такі дзяржава, гэта народ, гэта краіна, да? Гэта афіцыйная. Разумела, Лукашенко функцыянальна кантралюе Беларусь. Але я бы не хацеў сабе бачыць сітуацыю, што Лукашенко, калі вы ў гэты кантэкст Менска укладваеце менавіта прозвішча дыктатара, узурпатара ўлады, меў нейкія адносіны з дэмакратычнай Польшай. Бо тады за што мы с вами вядзем барацьбу? Мы вядзем с вами барацьбу, каб змяніўся рэжым у Беларусі, каб там прыйшла дэмакратыя ў нашай краіне, каб там захоўвалі все правы і свабоды. Таму я не лічу, што гэта павінна быць нашай мэтай, дапамагаць такім кантактам, да? Наадварот. Што тычыцца, чаму гэта не адбываецца? А гэта не адбудзецца, таму што Лукашенко не зменіць свае ўнутранай палітыкі. Ён не ў стане вызваліць усіх палітзняволеных, ён не ў стане спыніць рэпрэсіі. Мы бачым, што пасля 26 студзеня ён толькі іх нарошчвае. Ён не ў стане зарэгістраваць незалежныя СМІ, ён не дасць права журналістам Белсату працаваць на тэрыторыі Беларусі, ён не адновіць палітычныя апазіцыйныя партыі, ён не верне сітуацыю 2019 год. Та якія падставы для нармальных адносінаў, як вы кажаце, паміж афіцыйным Мінскам і Варшавай павінны быць. Але ёсць умовы, і вы слушна іх узгадалі, тут я з вами згодны, Варшавы вельмі дакладныя і ясныя. Гэта вызваленне Анджэя Пачобута, раз. Гэта пытанне выдачы забойца польскага жаўнера, гэта пытанне спынення выкарыстання нелегальных альбо легальных мігрантаў, якія атакуюць межы Польшчы. Гэта ёсць умовы. З іншага боку, Польшча дбае пра сваю бяспеку. Польшча фактычна з'яўляецца лідарам агульнасалідарнай пазіцыі ў Еўрапейскім Саюзе у ацэнцы самого Лукашэнкі, што ён не з'яўляецца прэзідэнтам, і гэта Сікорскі, міністр замежных спраў, прадэманстраваў яскрава, і што трэба ўзмацняць ціск на рэжым Лукашэнкі. І апошні тыдзень, дарэчы, Польшча, Варшава прыняла адпаведныя стасоўныя рашэнні. З вашых адказаў, так, і з этой публічнай палітыкі, так, прынамсі, Варшавы, няма нейкіх матываў аптымізму, каб мяжа все-таки была разблокавана з боку паміж Беларусю і еўрапейскімі краінамі. А калі казаць вось пра
нават у кантэксце гэтых рыхтаванняў да перамір'я, так, ну але акурат вось днямі, так і беларуская прапаганда дзяржаўная, яна вельмі цяпер робіць ухіл на гэты момант. Ну, у нас юбілей, так, фактычна гадавіна нармандскай сустрэчы, так, у Менску, па выніках якой было тое першае перамір'е, так, паміж Расіяй і Украінай, так, заключана ў 2015 годзе. Вось многія эксперты лічаць, што немагчыма, каб цяпер зноў Беларусь нейкім чынам удзельнічаў у такога шталту перамовах мірных. Так? А учора адзін з былых дыпламатаў Павел Мацукевіч у інтэрв'ю Радыё Свабода заявіў, што такі варыянт захоўваецца, так? Што Беларусь і так мусіць прымаць удзел, і гэта ў інтарэсах нашых нацыянальных, так? У гэтым перамір'і, і што магчыма праз удзел у гэтым працэсе па перамір'ю ці па мірным перамовам і якраз і будуць вось разблакаваныя гэтыя межы, так? Тое, што вот ад чаго і пакутаюць беларусы. Як вы лічыце, гэта магчыма? Ну, па-першае, калі мы кажам пра разблакаванне мяжы, нібы ў гэтым кантэксце гучыць, што віна ў гэтым захада альбо дэмакратычных сіл у Беларусі. Тут неправільнае фокусаванне. Віна за тое, што заблакаваныя межы і не функцыянуюць пагранічныя пераходы, абсалютна на 100% ад Лукашэнкі. Ён менавіта фармуе палітыку знешнюю, ён фармуе пагрозы для суседзяў, ён фактычна дае каманды рабіць правакацыйныя акцыі на тэрыторыі суседніх краінаў. І акты дыверсіі ўжо мелі месца быць. І таму краіны зачыняюць гэтую мяжу, бо яны дбаюць о бяспецы свайго народа, сваёй краіны. Для нас гэта дрэнна, для беларусаў, але гэта не прычына, калі я чую такі тэзіс, што нібы захад зачыняецца. Не, гэта Лукашенко зачыняе межы, і мы павінны гэта зразумець. Адказнасць на яго баку. І большасць беларусаў, я спадзяюся, гэта разумее, што менавіта вінаваты ў гэтым Лукашенко яго палітыка. Што тычыцца нармандскага фармата. Я быў пры той першай сустрэчы нармандскай, калі яна менавіта была ў Нармандыі. Калі сустрэліся 4 прэзідэнты, я памятаю, як фарміравалася. Я памятаю, тады мне тэлефанаваў Макей яшчэ жывы і прасіў высветліць сітуацыю. Але давайце таксама разумець, што Лукашенко хацеў бы скарыстаць гэтую сітуацыю для адбудавання сваёй суб'ектнасці. Я як палітык беларускі, як беларус, які хоча дасягнуць мэты зменаў дэмакратычных у краіне, я не хачу, каб Лукашенко быў суб'ектам. Бо гэта вяртае нас зноў у гэтае кола, пра якое кажа Мацукевіч. Бо гэтыя наратывы створаны былі Макеем, і ён, Мацукевіч, і я тады былі прадстаўнікамі Беларусі. Ён у Швейцарыі і ў Парыжы. І мы даказвалі, што Лукашенко гарант незалежнасці. Лукашенко ўжо больш не з'яўляецца гарантам незалежнасці. Ніколі не будзе. Бо нават па фактах вучэнняў, якія адбудуцца Захад 2025, ён не ў стане іх забараніць, а гэта створыць пагрозы для Літвы, Латвіі, Польшы і Украіны. Нават нелегальную міграцыю ён не ў стане спыніць, бо гэта адпавядае інтарэсам Расійскай Федэрацыі. Гэты чалавек перастаў быць гарантам незалежнасці. Па што нам ваяваць за яго суб'ектнасць? Мы павінны весці барацьбу за суб'ектнасць беларускага народу, бо толькі ад беларускага народу будзе залежыць, захаваецца Беларусь незалежнай ці не. Лукашенко бы хацеў, каб у Беларусі адбыліся перамовы, але яны не адбудуцца ў Беларусі. Таму што ўжо настолькі все незадаволены як бы тым, што адбылося пасля мінскіх пагадненняў, і зноў жа такі роля Лукашэнкі як агрэсара. Калі мы хочам прывесці перамовы ў Беларусь, гэта значыцца, мы адмаўляемся ад таго, што Лукашенко павінен быць пакараны за агрэсію, самую жудасную вайну ў адносінах да суседняга народу, якая прыйшла з тэрыторыі нашай краіны. Вы разумееце, што Лукашенко фактычна разбурыў на дзесяцігоддзе адносіны з Украінай украінскім народам. Нам гэта прыйдзецца адбудоўваць. А мы хочам яму даць суб'ектнасць і сказаць, да не, ён тут пасярэднік, як он кажа, войскі выходзілі транзітам, яны проста завіталі ў Кіеў. Ну, слухайце, таму трэба працаваць на адбудову суб'ектнасці беларусаў, а не на тое, каб у нармандскім фармаце зноў з'явіўся ці проста з'явіўся Лукашенко. Дзякуй вялікі за размову. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, быў з намі на відэасувязі. Мы абмяркоўвалі апошнюю актывізацыю імігранцкіх атакаў з боку Беларусі на межы краін Еўразвязу, ну і магчымасць удзелу Беларусі ў мірных перамоваў па сітуацыі ва ўкраіне. А мы пераходзім да іншых. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А таксама не забывайцеся зазіраць і на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Дзякую, што застаецеся з намі.
59гадовая жыхарка Менску сталася ахвярай махляроў, якія праз тэлефон выманілі ў яе пашпартныя звесткі. Затым з жанчынай звязаўся нібыта міліцыянт. Ён заявіў, што яна раней размаўляла з махлярамі, і тыя цяпер спрабуюць аформіць крэдыт. Ён пераканаў жанчыну пазычыць грошы ў банку і разам з уласнымі ашчаджэннямі пакласці іх на рахунак. У выніку жанчына страціла 48 тысяч рублёў. А што цікавага адбылося яшчэ ў Беларусі? Міністэрства здароўя павялічыла надбаўкі да акладу персаналу з сярэдняй медычнай адукацыяй. Адпаведная пастанова з'явілася сёння на нацыянальным правовым партале. Згодна ёй, для большасці катэгорыяў сярэдняга медычнага персаналу падвышэнне цягам года складзе ад 110 да 155% акладу. Найбольшыя падвышэнні чакаюць фельчараў выязных брыгадаў, што ездзяць на выклікі без дактароў. Цягам года яны атрымаюць ад 170 да 195% акладу. Рэбрэндынг мабільнай аплікацыі «Новая Беларусь», як паведаміў Павел Лібер, цяпер яна будзе насіць назву «Свае». Неабходнасць абнаўлення ён патлумачыў грувасткасцю старой праграмы. Сярод іншага, у новай версіі з'явіліся медыа-агрэгатар з наладкамі, якія дазволяць зменшыць колькасць негатыўных або палітычных навінаў, новы пошук са штучным інтэлектам, рэжым хуткага прагляду падзеяў і сустрэчаў у фармаце сторыс, ды не толькі. Асноўная місія праекту застаецца ранейшай – аб'яднанне і падтрыманне беларусаў у любым пункце свету. Беларускае пасольства ва ўкраіне віннае кіеўскаму камунальнаму прадпрыемству за спажытую цеплаэнергію больш за 382 тысячы грыўняў або $9,000 США ў эквіваленце. Нягледзячы на гэта, спагнаць пазыку пакуль не атрымліваецца. У выніку камунальнікі звярнуліся са скаргай у суд на раённы аддзел Дзяржаўнай выканаўчай службы Кіева, які адмовіўся выканаць пастанову гаспадарчага суда Кіева аб спагнанні пазыкі. Беларускае пасольства ва ўкраіне не дзее спачатку паўнамаштабнага расійскага ўварвання амаль 3 гады таму. За мінулы год замежныя інвестары ўклалі ў рэальны сектар эканомікі амаль $7 мільярдаў. Улічваючы санкцыі ды ізаляцыю Беларусі, лічба немалая, але гэта на 10% менш, чым у санкцыйным таксама 2023 годзе. І нават флагманскі праект уладаў для прыцягнення інвестыцыяў, індустрыяльны парк «Вялікі камень», дэманструе вынікі далёкія ад чаканых. За мінулы год яго прыбытак склаў $150 мільёнаў. Усяго за 20 гадоў існавання замест запланаваных $30 мільярдаў было прыцягнута толькі $940 мільёнаў інвестыцыяў. Тым часам старшыня палаты прадстаўнікоў Ігор Сергіенка сёння правёў для так званых дэпутатаў семінар на тэму інвестыцыйны і экспартны патэнцыял беларускай эканомікі, хаця ў тым жа індустрыяльным парку са 144 зарэгістраваных рэзідэнтаў працуюць толькі 53. Эксперты ж неўзабаве чакаюць запавольвання ключавога экспарту тавараў у Расію у сувязі з магчымым заканчэннем актыўных баявых дзеянняў ва ўкраіне, што ставіць пад пагрозу фактары росту беларускай эканомікі цягам апошніх гадоў. На дадзены момант, нагадаю, Беларусь нават не мае зацверджанага новага складу ўраду і прэм'ер-міністра. Таму мы нават не ведаем, якія ва ўладу тэарэтычна нават планы па ўтрыманні прынамсі цяперашняга ўзроўня эканомікі, як беларуская гаспадарка будзе выжываць ва ўмовах, калі будуць адсутнічаць ваенныя заказы з Расіі ва ўмовах міру у рэгіёне. Мы пытаемся ў Яраслава Романчука, вядомага эканаміста, які знаходзіцца з намі на відэасувязі. Прывітанне, Яраслав. Прывітанне. Перш все-таки, напэўна, пачнем ад асноўнай навіны, на сёння, што на 10% менш інвестыцый у беларускую эканоміку, рэальны сектар беларускай эканомікі было ў мінулым годзе, менш, чым за 23 год. Магчымае зніжэнне экспарту ў Расію, як беларуская эканоміка, як беларускія ўлады рыхтуюцца нівеляваць вось такі удар? Видите, 10% меньше инвестиций, на 13% больше заработной платы, на 10% больше реальных доходов насельніцтва. Треба пред студенем 25 года треба было показать, что Лукашенко ставит приоритет споживания, добробыт людей, треба было про гэта клапаціцца, на ўсіх не хапае. Таму інвестыцый стало меньше, тем больше, что инвестиции это больше у нас держава, основный инвестор. Расейцы не данеслі гэтых грошаў, таму Лукашенко будзе один яшчэ повод зрабіць захады ў Крымлю і казаць, дайце нам больш грошаў, таму што мы готовы з вами разам воевать і
выконваць ваши там забавязання, ваши заказы. У гэтым нічога страшнага няма, таму для Лукашэнкі, таму што ён з адной кішэні перакладвае ў другую гэту кішэнь згодна з сваімі нейкай там логікай. Просто ёсць нейкія інвестыцыйныя праекты, ён аддаў шмат чаго расейцам, вось расейцы, можа, недафінансавалі, а можа, под документах не так записали, вось таму мы гэта і бачым гэта лічбы. Справа ў тым, што у нас адрозніваецца рэальнасць ад таго, што мы бачым на паперы. І можа быць, калі мы вось лічбы по таму ж знешняму гандлю, калі по таварам толькі мы больш за 40 мільярдаў даляраў нагандлявалі, ну гэта ведаце 3,5 мільярдаў даляраў у месяц, гэта стандарт такі беларускай эканомікі, і пакуль ён будзе трымацца, Лукашенко нічога не будзе рабіць там крытычнага. Ну, каго зменіць там аднаго галоўчанка на другого галоўчанка, на другого там жывотнага якога, і ўсё, зайца, русага. А гэта не сэнс альбо змест эканамічнай палітыкі абсалютна не зменіцца. Так, ну, то бок новыя крэдыты. Вы сцвярджаеце, што ўсё-такі это будуць новыя крэдыты з Расіі, так, каб гэта нівеляваць гэтыя тавары, так, якія мы не зможам больш прадаваць на вайну, так, фактычна в Украіну. А калі казаць пра вось індустрыяльны парк, так, адкрывалі з помпы, гэта мелася быць тым флагманскім праектам па прыцягненню інвестыцый ў нашу краіну. Ну і сам праект кітайскія карані, транзіт працягваецца. Чаму тады вось з вытворчасцямі праблема? Чаму са 144 зарэгістраваных рэзідэнтаў толькі працуе 53? Ведаеце, як свабодна эканамічныя зоны, як і парк ПВТ, так і кітайскі, беларускі гэты камень, булыжнік, гэта ўсё тое, каб стварыць варонкі ільготныя па таможні, па падаткам, па рэгуляторцы. І гэта ў некай там тэарэтычнай ідэалістычнай мадэлі павінна было бы спрыяць інвестыцыям, прыцягваць капітал для таго, каб гэты кітайскі шоўкавы шлях цягнуўся і потым прайшоў Еўрапейскі Саюз. Но калі Беларусь паставіла бар'ер, вось шлагбаум, вось калі Беларусь выкінута была санкцыямі з Еўрапейскага Саюза таго, што она стала соагрэсарам, які можа быць там кітайскі шлях. Таму гэта просто такая дзірка ў заканадаўстве для таго, каб заманіваць людзей і з Беларусі, і з Расіі пад гэтыя падаткавыя ільготы. Вось і людзі ідуць, там, ведаеце, там Wildberries прыйшла, там іншае прыйшло. Гэта ж не стала хабам вытворчасці высокатэхналагічнай прадукцыі. Гэта просто лагістычны такі склад. Людзі там з Мінскай вобласці, з іншых рэгіёнаў туды рэгіструюцца, робяць які бізнес, таму што гэта з точкі зору падаткавай навантажання, гэта супердобра. І рэгуляторка там меншая. Так што гэта такі больш номенклатурны бізнес, разлічваць, што ён дасць там такі штуршок у развіцці эканомікі абсалютна не мае падставаў, тым больш мы кожны год бачым, як бюджэт выкарыстоўвае грошы на адміністрацыю, на фінансаванне адміністрацыі. Калі б гэта добра працавала, то яны бы яшчэ больше грошаў плацілі ў бюджэт. А так, атрымліваецца, мы зрабілі такія спецыяльныя зоны, каб яны давалі нам інвестыцыі і развіццё, а на самой справе яны кожны год патрабуюць нейкіх коштаў яшчэ дадатковых для функцыянавання. Таму што гэта просто падманьваць і расейцаў, і там казахаў, і з гэтага СНД для таго, каб людзі прыхадзілі, давалі свае грошы, а это тыпова такая афшарызацыя пры дапамозе Беларусі камерцыйных потокаў і рэсурсаў. Але сама інфраструктура, як бы там не было, она застаецца, так, гэтага індустрыяльнага камня, так, і тая ж самая чыгунка, так, і заканадаўчая інфраструктура, так, і падаткавая інфраструктура для таго, каб это працавала напоўніцу. І вось цяпер акурат, ну, больш палітыкі. Цяпер мы, давайце звернемся, цяпер гучна пра гэтыя мірныя перамовы паміж Расія, ЗША, Украіна, так, там невядома якой канфігурацыі, так, там і Беларусь хоча ўдзельнічаць, так, канечне, ну і некая там размарозкі, пэўна, адбудуцца таксама і звязаныя з нашай краінай, з ізаляцыяй. Як вы на агу звязваеце вось гэтыя ўсе палітычныя, пакуль што такое уздзьмуванне паветра, так, пакуль што гэта ўсё-такі больш размоваў, але вось гэтыя перамовы магчымыя і беларуская эканоміка тут магчыма могуць уже ёсць на нізкім старце для таго, каб вот адаптавацца пад новыя ўмовы. Бо як бы там не было, але беларускай эканоміцы пад гэтыя санкцыйныя і ізаляцыйныя ўмовы больш-менш атрымалася адаптавацца, так, і там нейкі ўмоўны рост дэманструе эканоміка.
Ну, як я казаў, у 2020 годзе гэта будзе падштурхваць беларускую эканоміку да больш шчыльных сувязяў з Расіяй, так і атрымалася. Мы, па сутнасці, яшчэ больш страцілі эканамічны суверэнітэт, яшчэ больш завязаліся на потокі экспарту праз Расію і па ўгнаенням, і па нафтапрадуктам, і па фінансам, вось і па энергетыцы. Так што тут вельмі небяспечны ўзровень залежнасці ад Расіі сёння значна большы, чым быў у 2020 годзе. Таму што, ну, калі мы кажам пра магчымасці Еўрапейскага Саюзу і ЗША, на жаль, яны не сачылі за тым, як гэтыя санкцыі выконваюцца, і па сутнасці гэта ператварылася ў такія дзіравыя санкцыі. Так, большыя кошты лагістыкі, транспарту, фінансавання, мы гэта бачым, паралельны імпарт, паралельны схематоз, але гэта дзейнічае, гэта частка той эканоміку, якую мы жывем. І Беларусь не толькі там Расія таксама, там іншыя краіны, Іран. Пабачце, што з Іранам ён пад санкцыямі павялічыў да рэкорднага ўзроўню за пасля апошніх 10 гадоў уровень экспарту сваёй нафты. Так што, на жаль, гаварыць пра санкцыі, рабіць санкцыі – гэта розныя рэчы. Ці гатовы Лукашенко да таго, каб рабіць нейкія там пасля ваенныя ўжо пасля гэтай перамогі Украіны захады, ну я не бачу. Калі Лукашенко ставіць заданне перад урадам зрабіць формулу справядлівай цаны, каб рэгулявалі яе справядліва, ну гэта той жа савок, толькі з іншага боку. Лукашенко гэта такая палітычная жывёла, ён безумоўна будзе рэагаваць. І ён спадзяецца, што будзе нейкая там магчымасць удзельнічаць в нейкіх перамовах. Я на сённяшні дзень выключаю такую мажлівасць, таму што Лукашенко і Беларусь успрымаецца не як незалежная краіна, а абсалютна як сатэліт, як васал нацысцкага Крамля. Так, але калі казаць пра эканоміку, гаспадар Ярослаў. Дыверсіфікацыю эканомікі, спадзяюць, думаючы пра то, а што будзе пасля ўжо паразы Расіі пасля распаду магчымага расійскай імперыі. Так што, на жаль, падрыхтоўкі няма, проста є такое, ведаеце, тактычнае прасоўванне сваіх інтарэсаў і гэтыя панты, што я тут незалежны, я такі, тут у меня там быццам усё добра. Гэтага няма, і тыя лічбы, якія мы бачым па якасным паказчыкам беларускай эканомікі, гэта пацверджваюць. Так, але я тут маю на ўвазе, што вось нейкія перамовы пачнуцца, там нават Лукашенка будзе, не будзе, это ўжо іншае пытанне, але нейкія разблакоўкі адбудуцца, так, напрыклад, больше санкцыі нейкія кропкава будуць зменены, так, напрыклад, транзіт вернецца праз беларускую тэрыторыю тых жа нафтапрадуктаў там і гэтак далей. Я кажу пра хутчэй такія аспекты, якія могуць паўплываць, так, і могуць стаць тым паказчыкам, тым фактарам росту, так, беларускай эканомікі у адсутнасць гэтых ваенных заказаў з боку Расіі. Такого не будзе, таму што, ведаеце, а хто будзе купляць гэту нафту у Расіі? Еўрапейскі звяз, ну, пакуль не будзе параза Расіі, разблакоўкі гэта не будзе. Угнаенне хто? Літва будзе купляць? Не, Расія, Літва, безумоўна, з'яўляецца часткай НАТО, яна разумее пагрозы ад Расіі Беларусі, гэта адно, вось яна таксама нічога гэтага не будзе. А каля будзе разблакоўка, тогда я спадзяюся, уже Беларусь не будзе пад Лукашенко, Беларусь будзе дэмакратычнай краінай з новым прэзідэнтам, з новым парламентам, я думаю, што гэта ўжо не будзе прэзідэнцкая краіна, а будзе парламенцкая краіна, і яна, безумоўна, будзе рабіць усё, каб стаць часткаю палітычнага, геапалітычнага і эканамічнага блоку Еўрапейскі Саюз. Добра, пасля Лукашенка як гэта будзе выглядаць? Ці гэта будзе там нейкая номенклатурны, як ведаеце, Кубе, памятай Куба пасля Кастра. Якая будзе Куба пасля Кастра? А тут спецслужбы зрабілі такую ж сістэму, і нічога не памянілася. Так і тут. Лукашенко адзін, там Аліеў быў стары, Аліеў малады. А хто будзе пасля Лукашенка? Не дай Бог, нейкія там расійскія кланы прыйдуць, дамовяцца з генералітэтам, з КДБ беларускімі, зробяць таксама такую еўрапейскую Кубу. Ну, сёння якраз міністр замежных справ Беларусі сустракаецца з кіраўніцтвам Кубы, каб там абмяркоўваюць эканамічную супрацу. Ну, вось, прынамсі, ўжо нейкі абмен досведу будзе па тым, як кубінцы ад свайго там правадыра так жыццёва адыходзілі такімі. Я так разумею, мы тады не будзем ужо закранаць, бо вы прыгожа тут бачанне, што ўмееце аналізаваць, але і маляваць прыгожую будучыню, так? Па пытанню гэтага прэм'ера, так, у Беларусі, то вы не лічыце это такім важным пытаннем, яно на дадзены момант спекулятыўнае, бо мы не можам ведаць, з якой нагоды Лукашенка не прызначае новага, і чаму Галоўчынка яму можа не пасаваць, які, ну, так, неблагая, так, гэты перыяд правёў, прынамсі, не на мінусах эканоміка. Гэта не ёсць важнае пытанне, вось, другой асобы, фактычна.
в нашей краине. Я думаю, что Головченко на коленях просит Лукашенко звольнить его, послать денег в экваториальную Гвинею, потому что быть на такой посаде, это, ведаете, каждый день лизать, каждый день там ползать, каждый день там выполнять некие обовязки, которые не связаны с профессийными деятельностью альбо іншими речами. Я говорю, запропонував би Лукашенко такий народний підход, зробити ротацію кожного там района на 3 або там 6 місяців, робити намісника некого Будокошельовського району, Барановичського, там, Слонімського, немає ніякої різниці, хто там буде головою цього прем'єрства, тому що є в Україні, в нашій країні такі, ведаете, deep state, це білоруська бюрократія, і вона є у кожному міністерстві, є паралельна система влади, смотрящая так званая над областями, є там 8 спецслужбів, вони сочать за усіми, тому хто формально буде підписувати папірки, абсолютно не має значення. Головченко, або там, ведаете, хто там успомнив усіх цих примірів, які були, який сенс у них був. Ніякого. Лукашенко у нас і голова законодавча, і виконавча, і судової галини, і інформаційної, він і агроном, і спеціаліст, як я кажу, по клеверу, гороху і люпіну. Так що тут уже, як кажуть, вольна видумка у хитрах. Кого захоче Лукашенко з раніці на призначення, того і зробить. Ну, але так само ваша ідея з кіраўнікамі, намеснікамі райвыканкамаў на прэм'ерства таксама неблагая, бо тым больш Александр Лукашенко сам хоча ім так пашырыць гэтыя паўнамоцтвы, і цяпер нават адмысловы указ так выдаў пра тое, што могуць уплываць на прыватную сферу, прыватны бізнес у рэгіёнах. Дзякуй вялікі. Спадар Яраслаў Раманчук, эканаміст, быў з намі на відэасувязі. Мы абмяркоўвалі апошняе падзенне інвестыцый у нашу краіну, так і апошнія планы ўладаў, якім чынам яны будуць даваць рады з беларускай эканомікай у сітуацыю, калі экспорт тавару ў Расію упадзе пасля заканчэння актыўных баявых дзеянняў. Ну а мы пераходзім да іншых тэмаў. Гэта яшчэ не ўсё ў нашым выданні. Мае калегі з праграмы онлайн падрыхтавалі для гаспадарства агляд найцікавейшых матэрыялаў з сацыяльных сетак Белсату. У рымскім аэрапорце Ф'юмічына пасажыры аднаго з рэйсаў былі міжвольнымі сведкамі дзіўнага інцыдэнту. Іхны самалёт Боинг 737 2 дні не мог вылецець дзякуючы кату, які прабраўся ў тэхнічны адсек самалёта. Спробы злавіць жывёліну былі марнымі, таму прынялі рашэнне затрымаць палёт і пачакаць, пакуль кот сам не пакіне самалёта. Толькі праз 2 дні, імаверна, галодны кот самастойна пакінуў борт і схаваўся ў будынку аэрапорту. Відэа можна паглядзець у тэлеграм-канале Белсат. Некаторым берасцейскім кіроўцам прыйшлося манеўраваць не паміж аўтамі, а паміж цюкамі саломы. На адным з перакрыжаванняў кіроўца трактару не выбраў аптымальнага хуткаснага рэжыму. У выніку пры павароце перавярнуўся прычэп, з якога на праезную частку высыпалася салома. На шчасце, ніхто не пацярпеў, а кіроўцы ўспрынялі сітуацыю з гумарам. Відэа з месца здарэння можна паглядзець у шорцах YouTube-каналу Белсату. Незвычайнае відовішча прыцягнула ўвагу мясцовых жыхароў у адным з прыгарадаў аргентынскага Буэнас-Айрэсу. Канал Сарандзі раптам афарбаваўся ў ярка-чырвоны колер, выклікаўшы трывогу ў жыхароў і эколагаў. Пасля праведзеных аналізаў у пробах вады выявілі прысутнасць хімічнага рэчыва. Яно актыўна выкарыстоўваецца ў вытворчасці фарбавальніка палімераў, але можа быць і не таксічным. Відэа незвычайнага відовішча можна паглядзець на старонцы Белсату ў Фейсбуку.
На гэтым у мяне ўсё. Для вас працаваў Алесь Залеўскі. Заставайцеся з Белсатам.